Ну что, доброй раніцы, мои шановные. Так, мы з вами працягваем. Штодзённыя стрымы свае, так, ранішнія. Шчыра скажу, хочется ўжо неяк адпачыць. Ведаеце, але хутка ўжо выходная. Спадзяюся, што на выход гэта атрымаецца зрабіць. Давай працягваем. Наша задача зараз будзе павыконваць замовы гандляра. Што мы тут скинули, да рэчы? Звяжай футра маю, якое трэба апрануць, бо мы мяса закінули. Здоровья, вітанышки, рада себе бачить. Что мы тут маем? 79, 82, кстати, больше-меньше такое. Так. Так, что отбывается? Не разумею. Какая-то строк поглядеться. Якийсь холера. Взяло, все перезапустилось. Что это такое? И это не гульня ляснулася, это системный блок. Просто знаменитую Лёха Вітанышки. Выбачаюся. Але нейкая хірабора толькі што здарылася. Менавіта з кампом. Ці то гэта на імгненне, не ведаю нават на якое імгненне, што сістэмны блок не выключыўся. Прапала электрычнасць, бо я чую, што за вакном там гаўно нейкае працуе. Штосьці зацепіў, не дай Бог, вядома. Але трашак нейкі, слухайце, так, мне яшчэ трэба, ведаеце, праверыць налады мікрафона, штосьці мне не спадабалася зараз. Гук гэты. Ой, выбачаюся, літаральна, даруйце хвілінку гэтую, пакуль усё разрулю. Але такога ў мяне яшчэ не было ніколі тут за 1,5 гады жыцця. Літаральна, то бок, здарылася тое, што перазапусціўся комп. Вось натуральна, я нічога не націскаў, ён проста сам па сабе вырашыў гэтае зрабіць. Уяўляеце? Таму я лічу, што гэта менавіта штосьці з электрасеткай. Здарылася нейкі скачок, можа, ці штосьці падобнае. Але, блядзі, гэтае... Вось эдітар. Там звонку я чую, што нешта працуе, хтосьці працуе. Там дзіравіць ці не дзіравіць. Так, Twitch наёбае, пачалася трансляцыя ўключання ніхера. Не, ўсё, Twitch не наебаў цябе. Гэта мой сістэмны блок наебаў цябе. Ён перазапусціўся. То бок я перазапускаў і стрэму, гульню і ўсё на свеце. Так, адзінае, што па працы не ўсё запусціў, але насраць на гэта ўжо. Так, ажыў. Усё з маграм адключаюць ліхты за неўплату. Не, ўсё аплачана, это што? Дарэчы, ўсё аплачана. Ты за гэтае мяне не спаймаеш. Так, Фонтанеса дапамажы прадаць віленскую рэзідэнцыю. Але ж ты паскудны які, а? Усе гэтае прапагандысцкае лайно выцягваеш вонкі. Твіч, так, это ўжо чытаў, усё. Дай паглядзець, што ў нас тут адбываецца. Зноў стары збоку, гэта што значыцца? Патлумачка, ласачка. Як табе гульня? Альсевіч, удакладні, якая гульня. Халера, колькі ў нас тлушчу. Гэта ж усё можна пасмажыць, каб у нас была алея. Алея толькі не для ліхтароў, на жаль. Крайзіс? Ну ты звычайны шутер. Вельмі класічная. Што тут зробіш? Мы ж гулялі, я ж гуляў у яе, калі яна выходзіла, так што... Альсевіч, нічога новага. Гэты конт не пераймайся. Даб'ем, я памятаю толькі даволі добра, што другая і трэцяя частка былі больш сумныя, але пройдзем, пакуль яны даступныя ў гэтым
як яго Xbox пасе. Вось, ды гэта ж з пабліку, ён сцёбны. Я не чытаў гэтага пабліку, вычай не ведаў. Так, мы не апранулі, таму мне так халадно. Так, давайте яшчэ раз, пакуль у нас маюцца тут гэтыя рэчы. Всё носім. Добра. Я зараз хацеў бы зрабіць нашы гэндлярскія замовы. Дзе яны? Сюды. Вады у нас хапае. Дровы яловыя. О, нарэчы, яловыя дровы трэба шукаць. І потым трэба пайсці палавіць рыбу крыху. Рыбу дзеля таго, каб... Гэтая халера. Каб выканаць замову гандляра. Вось, ну і адначасова мы там пасмажым сабе яшчэ крыху рыбы з гэтым кавалебла. Так, карабок спас. Ну, типа таго. Мне здаецца там, што самі ремайстер версіі каштуюць грошы на Xbox. Магчыма, я не бачыў там іх увогуле. Калі я шукаў, яно выдала мне 3 гульні толькі. Першая, другая, трэцяя частка, нічога не было на продаж. Ты не читал историю першего грандерского прызнацкага чырвоным мундзіру полка мушкецёры Шозман? Нет. Не, я такого не читал. Кидай гэта выжывач, давай маляваць. Спадабалася Лёха маляваць учора. Як лепо зрабіў. Добрая гульня, добрая. Але ж крыху не той канцэпт, ведаеш? Бо я разумею, Лёха, ты сядзеш на твічы, аўдыторыя твічоўская, яна такая, любіць інтэрактыў, любіць вось гэтыя агульныя чацікі і так далей. Я ж спрабую балансаваць паміж тым. Вось, каб працягваць не толькі твічоўская аўдыторыя, мяне больш хвалюе менавіта ютубская, бо беларуская суполка на ютубе, яна вельмі слабая. Проста ніякая. А тая, што ёсць, якую аб'яднаў пад сабой, напрыклад, грудзі. Вось, дык і тая, яна... Вось што мне не падабаецца, што б я хацеў выправіць. Яна беззубая, безхрыбетная, якая не адстойвае сваіх прынцыпаў, нічога не каментуе, вось, ніяк не бароніць сваю беларускасць. Вось гэта хацелось бы... Гэтага б хацелось бы пазбавіцца. Просто мне не падабаецца, што мы тут мерзнем, як сабакі. Зараз толькі я знайду сабе 2 галіны яловыя. Вось хіба што гэта яны. Елка раз. Это кедр. Это кедр, так. Там одна была. Так, вот хто кам'юніці агрэсіўней, калі вы вытвараюць гэты капец? Ну, я тиктоком не карыстаюся, і мне хапіла таго, што я пачуў ад як яго ватафайкі, ён же ж там стрыміць. Адзем паграемся. Тут у вагончыку. Одна елка тут. То бок мне трэба яшчэ знайсці як найменей одну, трэба паглядзець. Десь там 8 было, правда ж? Елкавыя галіны. Штосьцівыя там зверху у нас. Так, тут можа ее лежит что? Это малая. Так, ты як Лукашенко на 2 крэслах уседзець. Не як Лукашенко, як палітык. Давай так, хутчэй гэта палітычны намер. Паспрабаваць уседзець і нешта змяніць так, каб яно было.
Халера, бляха, нема галін. А во, яшчэ ляжыць штосьці. Трусы. О, хлопцы. Ну то хутенько, давай. Вы мне, хлопцы, патрэбныя. Пакуль Лёха там нічога не напісаў, трэба будзе другога таксама заваліць. Ты куды ж ты уцякаеш? Малеча. Так, машнінскія танкі. Танки. Так, где он? Ой, он. А я нават не ведаў, што у яго тут проход ёсць. Усё. Пойдем разбираць. Так, гэта кедр. Гэта кедр, мне патрэбная елка. Яшчэ одна. Вырваядзе. Але це віра. Так, нам з іх патрэбныя скуркі. Дай подумаем. У кальяннай, мабыць, ён сядзіць. Я ставлю на тое, што ён у кальяннай. А, у Літве доклад. Слухай. Я бать. Хутчэй за ўсё так і ё. Ведаеш? Так, хутка будзе ўжо снег. Нам трэба сабраць, знайсці гэтую елкавую галіну. Я вось гэта хацеў яшчэ занесці туды на базу. Так, яшчэ раз 8. Ці колькі? Вода. 8. Значыцца, 2 галіны будзе мала. Трэба знайсці трэцю. Каб цябе ліха. Так, тут у нас нічога не ляжыць, правда? Ці ляжыць? Тут малое. Тут гэта шэрае, гэта кедр. Ой, гэтыя яловыя галіны, курва. Каб ім пуста было. Так, тут што? Малое ляжыць. Это звычайныя палкі. І на схілах я не бачу, каб нешта ляжала. Собака. Што гэта такое? Трэба недзе яшчэ знайсці, бо вже даўно ідзем, ні халера няма ніякіх елак. Так, вот 2 бачу. Одна чорная, мабыць, тое, што трэба. Усё, пілуем. Гэта ёсць. Гэта кедр, правда? Правда. О, там ще щось, нарешті. Ой, дай Бог, тільки гэта будзе елка. Поліласечка. Надоело, надокучило вже мне. Гэта кедр. І гэта кедр, блять. Пілять. Заенчило.
Что за лес? Так. Сегодня четверг, хіба что так. Ну давай, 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 елочка. Правда ж, гэта елка? Я, дякую Богу. Все, апошняе. І там зараз на адваротным шляху знойдзем сваю яшчэ адную. Дзень маленькай пятніцы. Ну, неяк так, можна таксама. Пампуеш цыцачкі. Мой малы таксама, слухайце, падзяляе гэтыя. У яго там ёсць дзень ног, ёсць дзень малых нейкіх цягліц, і ёсць дзень вялікіх груп цягліц. Там тыпу плечы, спіна, вось гэта ўсё падзяляе, карацей. Як вы кажаце, пампуецца. Так. Слухайте, а я так і неяк увечары сядзеў, разважаў у сваёй галаве, а па сутнасці ўжо, мабыць, хутка. Я буду не толькі ў інтэрнетавым дзедам. Можа стацца, што і праз які гадоў 5 літаральна буду ўжо дзедам. Уяўляеце сабе? Жосць якая. Курва, які стары. Калі гэта адбылося? Каб хто патлумачыў. У Вільню вывезлі трохсекцыйны аўтобус гармошку. Я памятаю, калісьці ў горадзе быў такі адзін стары Ікарус. Па ЗОЖ, а па-беларускі ЗВЖ здаровы ЗЛ, здаровы лад жыцця. ЗЛЖ. Нешта новае прыпхалі, тыпу новае трохсекцыйнае. Кітайскае, мабыць. Дарэчы, у Вільні і ў Літве цалкам там кітайскія аўтобусы вельмі распаўсюджаныя ці не? Бо тут у Беластоку я бачу, што закупляюць выключна кітайскія. Тут што было недзе, не? Паблізу. Нуль, усё еўрапейскае. О, цікава. Цікава, таму што калі мы пераехалі вось 5 год сюды, таму я таксама бачыў шмат еўрапейскіх. Бачыў манаўскі аўтобус, бачыў Мерседес, а нешта апошнім часам заўважаю, што ўсё больш і больш кітайцаў з'яўляецца. Так, маны, солярисы, сканіўская. Так, кедр. Дзе мы тут бачылі? Во, ляжыць. Гэта кедр, вось яно. Я спадзяюся, мы не згаладнеем. Всё, рушым да хат. Потому что литовцы посрались из этого раз Хайвань, ой, Тайвань с китайцами. Цікаво, цікаво.
need to find food. Твої вітанки. Дівчина хоче їсти. Не, ну мы уже сегодня не пойдем отдавать наши задачи гэты. Можно только пойти, до речі, рыбу половить, каб у нас было свежее мясо. Каб отдать гэты усі задачки. Я лічу, что TikTok секретна зброя Паўночнай Кореі. Систушка засрали своими видосами, скинчены нам под песню Broken Angel. Это ты сам не подается. Подвисаешь на гэтую музыку ці на гэтыя ролики, вось тебе рекомендуюць. Массово. Такі ўжо пупсик. А што плача, таму што ў доту яго вынеслі? Стары хутчэй гула. Як не падабаецца. Я б так казаў. Потиху, потроху. Моя стужка гэта былі лепшыя эдыты пра амерыканскую армію, украінскую палітыку. Але з часам ты ж яно ж надакучвае. Ты ж калі глядзіш пастаянна той самы контент, то все равно рано ці позна ты заліпнеш на што іншае. Што б там не было. Can you eat trees? 'Cause I'm gonna. Я нешта не памятаю, каб яна такое казала раней. Мабыць, неяк пропускаў гэтае паведамленне, што яна збіраецца з'есці дрэвы. Дзякуй за каточка. Трэба штосьці з'есці, так. Гэта мы зараз. Так, трэба з'есці вам кіжуча. Выдатны вітамін С сабе паднялі. Зараз возьмем яшчэ вадзіцы. There's more. Так. Бахнем літрык. Усё, выдатна. Так, дзе тут вот? Кедравая. Яловые трэба паасобку неяк пакласці. Давайте тут. О, я і соль не выклаў. Шалець. Сюды, так, 9. Значит, закінуць трэба адную толькі. Так, гэта я з сабой бяру. Відеакамеру. Сюды. Кішкі ўсё. Так, скуркі трэба трусіныя пакласці. Я ледзь не забыўся. Ага. Так, ось тут мы пакладзем гэтае. Будзе магчыма зацягнем. Так, што яшчэ лішне ў мяне ёсць? Пер'е трэба скінуць. Каніна хай будзе, гэтае ліхтарнае. Цягнем, адрамантуем. О, гэтае трэба. Зараз шайно мне не патрэбна. Оп. Сюды, так. Лук хай будзе, гэта трэба рамантаваць ужо. Адпаведна, трэба зрабіць прыпасы сабе гэтага металабруфту. Так, готово. Па вопратцы нічога, тут нічога. Тут 8 нам патрэбна. Усё? Пойдзем зараз спраўдзім, што там у нас маецца па рыбе.
Так. Pack is getting kind of heavy. А як праверыць, ці з'еў штосьці? А яно тычыцца менавіта гульні. Я не пра сабе. Гэта я у магільшчыка. У яго там з'еш штосьці зялёнае, дык ён есць адразу. А тут не. Шаноўныя мае. Тут мяне гэта не тычыцца. Я не з тых людзей, якія будуць за нейкія віртуальныя пункты здзеквацца і рабіць нейкае шоу. Паглядзі, як я жару. Так, усё на даверы пабудавана, амаль што давер 0. Так, зараз праверым, здесь ідзеш за дзень. Нешта будзе есці. Так, карацей, менавіта гэта мелася на ўвазе, то бок я рабіў гэты мімас толькі дзеля таго, каб людзі падказвалі, што трэба ўжо паесці, ведаеце, калі я, напрыклад, гэтую скалю забываюся праверыць. Вось, а персанаж вельмі хоча. Вось, альбо у нейкіх іншых гульнях, напрыклад, там Венам, калі жараш шыюсь і галаву, можна таксама ўключыць гэтага катошка. Вось. І то есці, і гэты есці. Ну, карацей, вось дзеля гэтага. Вяртай дранікі. Якія дранікі? Ты пра пункты? Не. Таго няма. А што вы самі робіце, вось скажыце? Вось вы глядзіце зноў. Дзякуй за фоллоу. Аккаунт The Long Dark, нішто сабе. Вітанашкі, рады бачыць. Я такіх не ведаю аккаунтаў, але гэта цікава. Вось, ВРВ, я да гэтага і вяду справу. А на што вы агулам збіраеце? Таму што, напрыклад, у мяне ўжо ў магільшчыка больш за 200 000. У Шаграэля там 170 000. У кагосьці яшчэ там, ну, карацей, добра так расце і дадаецца. Што за мі рабіць? Хуй яго ведае. З гэтымі пунктамі канала. А адзінае, што вось я магу гэта спускаць на ўсялякія якова-тафакі, прыблуды ці пустэмімся, вось, ці напалохаць, ці штосьці падобнае. А паколькі ў мяне канал, які звонку выглядае як траважэрны, то адпаведна, можна каточка ўсялякіх посціць, вайбіць, ці вітацца магнатэрыі там, ці яшчэ што, нешта такое. А ў іншых ёсць што? А што ў іншых ёсць што? Скажы мне, што ў іншых? Закінуць, каб гуляць у нейкую гульню, маеш гэтае на ўвазе? Ну дык я супраць зноўку гэтага інтэрактыва. Я гуляю тое, што мне падабаецца, што мяне цікавіць. З улікам таго, што блогерства, яно не блогерства, таму што яно ж не прыносіць мне прыбытку ніякага, дык якія пытанні агулам могуць быць? А што гэта у нас тут сметнік такі? Так, гэта ўсё. Трэба вяртацца зараз у гэтую хаціну, ды... І можа заўтра раніцай слухаць і пачаць вудзіць рыбу. А не мучыцца бегаць да гэтых вудаў. І не кажы. Зараз мы яшчэ вады сюды прынясем. Вяртай дранікі. Так, ну, Рудзі, галасаваць за гульні можна. Я ж пра гэта і кажу, што вы галасуеце за гульні, але, ну, канцэпта іх каналаў, які пра тое, што яны агляды робяць, яны гуляюць, тыпу, яны гульнявыя блогеры. Я ж, нягледзячы на тое, што гуляюся ў гульню, не зусім гульнявы, ведаеце, ну, не той канцэпт у мяне, каб выключна на гульнях канцэнтравацца, каб асноўная ўвага была на гульні. Трошкі не маё. Вось, таму гэта не тое, не пасуе. Так, дарэчы, трэба рыбу адсюль вынесці туды.
Да халеры тут рыба у нас. Зараз яшчэ будзе больш. Дай падлічым, колькі у нас вады-то патрэбна на замовы гэтай 0,75, 1,5 літры, 3 літры, 4,5. Раз, два, три, 4, 5. Пайшлі. Не, у тыя гульні ты гуляеш. Мне тут твіч збоку злева раіць, дык там нейкі чалік зараз доту ганяе гледачоў 105 тысячаў. Ну гэта выдатна. Вось, але... Фэй. Калі ў мяне рукі з дупы у гульнях, я зараз пра гульні. Вось, я не гэты, як ён кажется, божахна, кіберспартсмен. Абсалютна нават блізка. У мяне не атрымліваецца, ведаеце, у кампетитив. Як я казаў, у мяне агулам праз усё жыццё я не магу сказаць, што ёсць нейкая навычка выбітная, якая б магла зачапіць, і ты такі, гледзячы на гэтае, ну, хуйня, што ён гаўно чалавек, херня, што ён там мацярыцца, напрыклад, лаецца, херня, што рыгае ў мікрафон, ці выглядае як гэты, слухайце, у паляўнічых на прывіду, памятаеце, там гэтая жэр заўсёды ўсё, лізун, падаецца, яго так звалі, вось, выглядае як лізун, херня, затое ён ачмурэнна гуляе ў кантрол, альбо ў доту, альбо яшчэ што. Вось, у мяне такой навычкі няма, выбачаюся, але неяк так. Затое, праз усё сваё жыццё я заўважыў, што 4,5 я казаў, правда? Ось так. Затое, каб ураўнаважыць гэтае ўсё, у мяне ёсць іншае. Я вось гэтае заўважыў, калі пачаў першыню займацца, гэта было ў якасці цікавосткі нейкай, каб задаволіць сябе, я пачаў кіраваць, назовем гэта так. То бок, упершыню гэта было ў мяне ва ўніверсітэце. Вось, калі арганізаваў групу студэнтаў, вось, і там выявілася, што зноўку, не маючы навычак нейкіх выдатных пра менеджмент, вось, пра кіраванне людзьмі і гэтак далей, усё роўна атрымлівалася будаваць неблагія калектывы, якія былі выбітнымі альбо здольнымі на штосьці вялікае, не праз тое, што я імі кіраваў ачмарэнна, а таму што ствараўся мікраклімат нейкі. Вось, я быў, як я гэта называў, таму што ў мяне ж асноўны прадмет. Імя была, я сабе сам называў каталізатарам, то бок. Я проста ствараў атмасферу унутры вось гэтага калектыва невялічкага, вельмі прадуктыўную, пазітыўную, і гэта было адзначана ўжо потым, калі я пайшоў у айцішку працаваць нават. Людзі некаторыя казалі пра тое, хто лепшы PM, да, project management. Шмат хто называў мяне толькі праз тое, што са мной працаваць было заўсёды лёгка. Калі ты... Калі ты не лайдак, адпаведна, ты выконваеш свае абавязкі. Добра, усё, што табе трэба, гэта добрая атмасфера, працоўная, вось усё атрымаецца. Масавік затейнікам, не масавік-затейнік, не пра гэтае, таму што так сталася, каталізатар, так, HR. Так сталася, што ў мяне высокі ўзровень эмпатыі, і калі я размаўляю з чалавекам, ведаю яго асабіста, і мы правялі некаторы час побач, размаўляючы не толькі пра працу, напрыклад, я вельмі добра адчуваю ягоны настрой. Проста па першых словах, па першых прыкметах, нейкіх аб'явах, мне ўсё адразу зразумела, і я, шчыра кажучы, ведаючы псіхалогію, вельмі часта, амаль заўсёды, спрабую дапамагчы. Пераадолець нейкую праблему, бачу, калі чалавек выгарае, адпаведна, яму трэба даць волю, каб ён сёння, напрыклад, не працаваў упарта, а сказаць яму: чал, булкі расслабь, давай ты сёння зробіш штосьці маленечкае і будзеш пляваць у столю, лежачы на спіне лагодна. Вось. І дзякуючы гэтаму нейкі такі сярэдні ўзровень
Velocity гэта называецца ў маёй галіне, то бок нейкі перформанс, каб яны падтрымлівалі сябе ў стане добрым, працоўным, ён працуе. Вось гэта адзінае, мабыць, што можна было б вызначыць у сябе сярод навычак, якія прыносяць карысць. Пусі-лікер. Пусі-лікер гэта не пра гэтае. Так, адзін. Карацей, лягаем спаць, выспімся як сабакі. А потым пойдзем рыбу ловіць. Вось, наловім рыбы. Я спадзяюся да ночы. І здамо гэтае недасягненне якіх гандляра гэтага. Возьмем, дарэчы, яшчэ мяса вось тое ваўчынае. Carry much more. Я ж спадзяюся, яму ваўчынае мяса будзе пасаваць не. Так, 1900. Вось гэта давай з'їмо. На 650. Да, попить. Так. Нешта дзіцё не настроенае на жарты. А я не читаю просто, выбачаюся. Я, дарэчы, учора выбачаюся раптам, што? Вось, я ж не паведаміў, калі я стрыміў. Я учора быў... Што тут рабеш, дзяўчын, влёг, я ж спужаўся. Перапалохала мяне, курва. Гэтае... Я ўначы паспаў 2-3 гадзіны недзе толькі. Я ўчора быў такі ёбнуты, вам проста не перадаць. Вось. Я нават не памятаю, пра што мы размаўлялі ў чаціку. Вось проста. Я потом, пасля нашага стрыму, у мяне яшчэ было спатканне. Вось. Я яго правёў, а потым проста заснуў на 1,5 гадзіны. Что тут есть, что? Яно ляжало на сцяне. Яно висело, мабыць, на сцяне гаража. Так, імаверна, мінулую ноч завея зламала невялікае дрэўца. Яно ляжало на сцяне гаража, калі я туды пад'ехала, і калі ўвайшла ў хату, ваўчыцу. Так, гэта мы бачылі. Ой! Давай лягаць спаць. Так, пачакаем, потым ляжам яшчэ на 3 гадзінкі. Так, давайте ў чатик усё ж таки. Сёння мы выспаныя. Праспалі 7,5 гадзін, таму можна спакойна. Дота шлях. Ты зноўку свае гэтыя абрэвіатуры кідаеш. Чаму тут цёмна яшчэ? Валера. Всё. Есці не буду. Зараз пап'ем, пойдзем рыбачыць. І поеду на бізнес-сустрэчу. Во, добры план на сёння. А мы пойдем рыбу ловить. Так, про бизнесменов я ржака, давай. Так, подходами, между подходами. Зараз мы яшчэ высветлім, колькі кілаграмаў рыба мне трэба злавіць. Едем на Менск, и побач спыняется такси. На такси обовязково писать, кто послуги оказывает, и там написано «Мамкины бизнесмены». Гэта уяві, колькі у гэтага чэліка ўжо было кампаній з усялякімі, ведаеце, калі ж ты ствараеш першую кампанію, яна мусіць быць, я не ведаю, Golden Gate, напрыклад, штосьці такое.
рыбу ловіць, не толькі паказвае. Вось. І карацей, колькі бізнесаў гэты чалік ужо меў, што ён дакаціўся да мамкіных бізнесменаў. Уяўляеце гэта? Думаю, што гэта мяне матля на гэтым. Так, на аўта. Давайте вось так. Оп. Так, што мы маем? Раз, два, тры. Добра, добра, добра. Я б сказаў, выдатна. Так. А мы можам тут зрабіць сабе вогнішча? Выдатна, просто. Вы толькі паглядзіце, як у нас все складаецца шыкоўна. Так, зеленавокае таксі, банал грошей. Банал? А гэта што такое банал? О, пошли назва команд на квіз. А, ну так, на квізе такое часто. Я ібал, ІП охуй. Come on, little fire. Так, што мы тут маем? Мы не маем, дарэчы, нічога. У нас тут ёсць. Пакуль што так, давай. Оп. Ваду адразу. Хлоп. О, цяпло пайшло. Так, ну, давай. Збіраем. Оп, готово. Обналичка. Отмыв денег. До закипания 6. Мы амаль 2 гадзіны лупілі лёд. Уяўляеце сабе гэта? Опенгеймер. Гэта прышпільна гучыць. Опенгеймер мне спадабаўся. Все, будем. Пакуль што ніяк рыбы няма. Дарэчы, яшчэ меркаванне, што калі мы будзем рыбу з выкарыстаннем прынады, то адпаведна рыба будзе больш вялікая, але зрэдку кляваць. Гэта цікава. Зрэдку брацца, карацей. Я ранее так ніколі не думал. Так, збираем. Кіжуч. Выдатна. Так, давайте все проконтролюем. Зараз поп'ем. З'ем зараз ось гэтую рыбку. Опана! Якая вялікая атрымалася. Гэта у нас 4,5 кілаграма. Мне ж трэба... Давай глядзець. 2,25, 2,0, 1,5, 1,5. І ўсё. То бок... Цікава, яна пойдзе ў залік? 2. Хіба што не. Хіба што не. Як мы там, сярэдзіна дня ўжо. Ну што, прыйдзецца некалькі дзён тут лавіць рыбу. Так атрымліваецца. Во, двоечка. Гэта выдатна.
Гэта б на гэтае, слухайце, на алею бы пусціць. 4,5 зноўку. Вось гэтыя вялікія. Ёсць сэнс, мне падаецца, у тым, каб іх на алею пускаць. Бо тут нам патрабуюцца ўсе малыя. Таму што алея для лекараў у нас усё роўна ёсць яшчэ, And this pack is getting kind of heavy. як ён назавецца, божухны, пемікан, памятаеце, там быў. Вось гэтыя вялікія рыбы. Будзем смажыць, малых пакідаць. Так, дайте вырву таблетки. Так, я кричу, выводите бабки, это было нам уже не отмыть. Гей АМЛ. Печатайте правки. Так, так. Там треба не таблетки. Санитара пора выкликать. Со стропоном, фуфой. Фу, что за мары? Во, 1,69, яшчэ одна выдатная. У нас уже ёсць 2, адпаведна нам яшчэ трэба 3, правда? Давай паглядзім. У нас там было на 1,5 кілаграмы. Вось одна зараз на 2 з'явілася, то бок нам трэба 1,5 кілаграмы і 2,25. Шыкоўна. З кляпом. ВРБ падаецца, Машнінскі губляе пазіцыі. Так, гэта 2,09, так. 1,69. Давай сюды ваду. Ну, нам трэба будзе адсюль ваду таксама ўзяць яшчэ, бачыце, тут да халеры мяса занесці туды і вады занесці туды. Каб не парыцца. Так. Полонка, полонка. Адсотак, 2. Так, штосьці вялікае было. Цішэй, цішэй, то галасы ў галаве пачуюць. Так, ну, ласачка, дайте мне яшчэ 2 рыбіны, вось, гэтыя весёлкавыя. Так, ужо ноч. Прыйдзецца сядзець тут усю ноч. Ай, шкада, 1,37. Давай так паспрабуем. Ноль 92 гаўніна. Так, збіраем такія рыбы.
4 і 4. Any of this gear. А смажить? The sun is setting. It's gonna get a lot colder soon. Так. Треба взяти ще 5. До речі, адтуль треба сюди принести вуголь, а адсюль туди рибу і м'ясо. Почалося. Є романтик, ти каже. Так. Угу. Сюди аж на 12. Not sure I can carry much more. До речі, добрий альбом той самий групи гурта Торф. Романтика на Ньювмоді. Я так не узгадаю, відомо. Але вірю. Вот так. Три принади тільки зосталося. О, видатна. Єсть одна. Давайте ще одною. Там мусить бути 2,25. Ну ні, гэта не пасуе. Так, гэта і не пасуе, але гэта будзе добрая прынада. Давай вось тут мы яе пакладзем. Так, што мы маем пакуль што? 2. 1,5. 1,5. Штосьці 2. Калі будзе кіжуч, да рэчы, калі будзе кіжуч, то варта будзе пакласці яго, ведаеце? Я думаю, што няма чаго нам тут хернёй займацца, пойдзем проста аддамо кіжуча. Так. Што у нас тут? Лягаем спаць. Майка є добра. А ти що, продаєш майки? Ці шотки? $2,25. А чмурить. То, що треба. Усьо.
Мы, па сутнасці, налавілі ўсё, што нам трэба было. І кіжучаў, і фарэляў, і гэтак далей. Так. Я толькі ведаеце, што калі я зараз пайду аддаваць замаўленні, мне здаецца, што гэта не будзе добрая ідэя, праз тое, што зараз завіруха, яна, вядома, скончыцца. І у нас будзе магчымасць, з іншага боку трэба, каб яна... Чакайце, трэба падумаць. Трэба ў нас даляжыць у гэтым стане, мабыць, даляжыць. Я і ранкам аднясу туды, пакладу. Так, усё, мінус. Лічу, што лепш раніцай пайсці. Зараз мала часу застанецца, каб насіцца з нашымі замаўленнямі гэтымі туды-сюды. $65, та ты што? Не, ну, в прынцыпе, я часам купляю цішотку, калі яна добрай якасці, мне вельмі падабаецца, тут крама Кроп завецца. Вось, часам не шкада і 100 злотых аддаць, а гэта прыблізна $80. Але, вядома, трэба, каб была вартая. $0,98. На прынаду яе. Колькі каштуе? Так, спадніца каштуе. Якая спадніца? Нешта я не зразумеў зараз. Два яйкі. Бляха. Ябучыя тролі. Вы ўсё пра сваё. Што улезе шэраг? Нарешті цішыня божах, ну як гэта выццё заябваем. Так, паўтарым. Давай сюды. А яно гатуецца. $2,91. Я зараз. Мне тут трэба, па-першае, гэта з'есці. Або гэта... А можа не? Я што выканаў усё, што мне трэба, правда? А яно замярзае, слухайце. Я лепш пакладу гэта на месца. Вось так. Зараз мы яшчэ гэтага пасмажым. Будзе нам крыху больш паліва для ліхтара.
Так, дурня, включу сидіти там Київ спадніться, яка спадніться, не зрозумів. Гэта ўсё ведае. Эй, што ты не ведаеш, скажи мне, калі ласка. Так, добра. 2 килограммы. Застаецца. О, кіш, гэта добра. Давай кішача мы смажем. Сюды. Так, прынадаў мне больш няма і не трэба. Looks like I made it through another night. Што у нас тут по вадзе? Можна, дарэчы, паставіць 2 літрыкі, хай будзе. Дзяўчына кажа, што мы ўжо ўсё. Тэорыю струн не ведам. Уже нават гэта сюда прыплесці паспелі. Так. Пакуль не трэба, давай так. Гэта хай ляжыць, потым забяром. Так, двоечка. 2,25. 1,69. 1,89. Так. Все іншае я занёс уже туды. Пойдем. Якой марки колготы набываешь? Я... Конте. А до речі, тут у Польщі я набывав гэтыя, як яны назовуцца. А, холера. Не колготы. Выскочила з головы, як завецца іншая вось гэтая жаночая вопратка, якая на поясе чапляецца за такія замочки. Ось холера. Тады вы зноў не выпілі зранку таблеткі. Ты ж не нагадаў, ось і не п'ємо. Уже не допомагається. Поздно. Усё. Подвышать дозу треба. Так, і треба, до речі, ось сьогодні пройстись і по узбережжю. Позбирать все, что необходимо нам тут. Так, встали. Давай сюда. Так, по-перше. 0,75. Передали. Рыба якая тут потребная? 2,25, так? О, это. Наступная. Рыба 2 килограмма, вось гэтая. И 0,75. Передали. За муку нам трэба. Гэтая. И вось гэтая. И адпаведна за алей. Гэтая. И вось гэтая. Оп. Воды питной. Сюда. И яловых дров. Вот сюда. И все. Разлічыліся. Так, гэта вось так пакладзем, потому что гэта будзе знішчана. Або гэтае трэба зацягнуць туды. Тады сваімі лекамі лячыся. Так. Там не ружа. Пакуль што выглядае, нібы на цёплы дзень збіраецца. Нейкая пагода будзе.
Зараз сагрэемся. Так. Паносім яшчэ. А можа не за... Ну, можна ўзяць у паходню ў рукі, дарэчы. Ды з паходні ісці па ўзбярэжжа, а ўжо потым заняцца пераносам гэтых рэчаў вады, мяса, ўсяго такога. Значыць, што сёння будзе паўночнае ззянне ў нас. Давай, вот гэтае мы тут пакінем. Мясо. Так. Толькі пад яго стороны праходзіць цішыня і спакой у галаве. Хто духі? Ай-яй-яй. Так. Все подняли. Подняли. Давай сюда вот так. Заражаемся мясом. Запиваем водою и пошли отсюль. У походні треба наробити стільки. 0,9, правда? Не, 0,9 хватить, как повернуться. Так, что по галинах? Ось так. Трэба, мабуть, будзе пад вечар легче спаць, бо у нас не шмат зусім цягавітасці. Не бачу ўжо палова. Пакуль пройдзем узбярэжжа ўсё, пазбіраем лут, дык увогуле стомімся. Так. То бухі, я не бухі, вось яно пра што вы. Да ёб твою мать, якія паходні гаўняны яна дастае. Ходім. Слоны дух, ідзе гуся, армейка. Ой, хлопцы, нешта вы сёння курнули, мне падаецца. Нешта вам весело, ажно занадта. Медсестра не дапамогуць. Як там было, бляха, у класіка. І тут Остапа понесла. Так, так, ходім. До речі, треба набити книжку. Я слона прочитав. Вось. Неяк хутенько пайшло яно ўсё гэтае. Трэба набываць наступную. Так, што у нас там? Бачу, лётае нешта. Давай сюды. А злева там крыгаць і... Не, слухайце, штосьці такое ляжыць цікавае, цёмнае. Далёка дастаткова, але... Пайшлі спраўдзім. Слон Філіпенкі, так, менавіта яго. Тут Остапа пронесла. Ну, гэта не з класіка ўжо. Гэта іншае штосьці, гэта з жыцця. Гэта шафа нейкая ляжыць, такая велічэзная, ці што? Ці валіза, ці куфар. Так, калі служу першы перыяд, іду другі перыяд, слон трэці дзед. О, ну так, там жа ж гэта іерархія маецца. Дзедаўшчыны гэтай. Добра. Добра, шапка гэта заўсёды добра.
Там у нас яшчэ цела ляжыць. Так, туман пачаўся. Не вельмі добра. Але з паходняю не страшна. Вітанашкі, Анюта, о, давно не было цябе. Я не служу. І майор. Прозвішча майор. Гэта як, памятаю, у нейкім кіно было амерыканскім. Там быў майор, падаецца. Імя майор і прозвішча майор у хлопца. Ён быў шараговы, а яго, карацей, там прыехалі, забіралі на нейкую нараду тактычна. Капітан, мне гэта... не сралася. Так, тут у нас што? Тут у нас вогнішча было. Попроси, медсестра, зробі дозу поменьше. Кропельницу притисни крыху. Так, что тут выкинула? Клеон, хлопцы, клеон выкинула. Это шикарно. Это аж мурена. На гэтай мапе клён найкайштоўнейшае, што можа выпасць. Пяроска, вядома, таксама добра, але клён гэта імба. Моя памага, Фэй, дзякуй. Тут штосьці ляжыць. Скура. А, чмуренна. Так, гэта вясло. Яшчэ нейкі куфар ляжыць на беразе. Гэтым разам ужо шафа. Жалезная. Так, мы ж тут не увалимся? Увалимся. Значится, не ідем туды. Значится, не варта. Да рэчы, во гэтую рыбу трэба зацягнуць туды бліжэй. Рыбацкай нашай хаты. Бо гэта кіжучы ўсе. А нам бы яе пасмажыць. І тут кіжуч, правда ж так? Гэтая ж рыба, яна цяжкая, за яе будзе добрае паліва. Так. Там далей нічога няма. Амаль што. Цяжка ідзецца. Вось трэба будзе павярнуцца сюды. За гэтай яшчэ рыбай. Так, кафедра МЧС, абы толькі не служыць. Так, такое жыццё было. Нічога не бачна? Як гэта не бачна? Усё бачна. Просто смугою ўсё зацягнута, а так усё бачна. Гэта Таиланд такі так. Менавіта ён. Нам трэба зараз на крумкачэ ісці на іх голас. Лишь послужил.
Зараз мы паперацягаем гэтых кіжучаў сюды бліжэй да нашай рыбацкай хаты. Ось, а потым, калі будзе неабходнасць, будзем смажыць. Яшчэ трэба паскідаць усё лішняе, і што мы з сабой цягаем. Так, востраў паварот. Недзе тут трэба ўжо глядзець гэтую хаціну нашу. Так, гэта шара. Вось тут далей. Так, вось тут у нас. Так, адзін бачу паходню, а дзе рыбацкая хата. Так, заебал. Сюди. Трэба нешта яшчэ пакласці, бо нават у тумане нічога не бачна. А во хата, вось яна. І вось галінка. Так, дай я выкіну ўсё, што мне не патрэбна. Тут добра, давай гэтае скінем пакуль што, гэтае вядома. Так, лук з сабой, гэта мне не трэба з сабой. Во гэтае не трэба. Адсюль, вось гэтае можна пакласці. Хадзім. Уже знікла, значит, трэба вось тут кінуць одну. Все, ходим до вострова.
Так, калі раптам мы справімся хуценька з гэтай рыбай пераносам, то адпаведна мы пойдзем спаць, бо ўвечары чакае праца яшчэ. Так, нарэшце туман сходзіць. Тин-тин-тин-тин. I'm not sure I can carry much more. Йо, ледь варушымся. Яшчэ 3 рыбіны засталася. А ведаеце што? 95-90, во. Нават 2 рыбіны пакінем толькі. Так, далей у нас будзе гандаль. Я спадзяюся, дарэчы, што гэтым разам нарэшце гандляр нам все ж таки прапануе апошні чарцёж і рэцэпт. Вось. Але агулам наша мэта будзе не ў тым, каб зрабіць замову гандляра другую. Дастаткова будзе толькі гэтай. Мы лепш вырушым ее ў наступную лакацыю для замалёўкі і лутання, дарэчы, вон. Зараз трэба паглядзець, як нам выглядае нашае футра. Мядзвежая можа проста адрамантавацца ды ісці. Так, наколькі я разумею, вось наша хаціна. Можна адразу на яе накіроўвацца. А можна, дарэчы, спрасціць крыху. У мяне ж лук ёсць. Усё ёсць. Можна замаляваць нашыя бліжэйшыя мапы. Пераходную тую, бухту,
Адпаведна гэтую бледнасць, як ён там завецца. Вось у той бок пайсці замалявацца, таму што мне там яшчэ трэба будзе. Па сутнасці, там толькі ёсць горн, які можна скарыстацца, жывучы тут. То бок можна ў туды молат зацягнуць, дарэчы, будзе. Таксама карыснае дзеянне. Вось, ну і далутаць і замаляваць усё. Ёсць сэнс у гэтым. Так. Там засталіся 2 рыбы. 1. Так, ось так. Цеплей было. Вось цікава, гэта выццё, якое зараз было ваўчыны. Гэта ж ён мусіць недзе здалёк вельмі вые. Бо ён не можа тут побач з намі быць. Ведаце, ідэя пайсці туды, у той канец, мне больш падабаецца зараз. Там можа быць лось яшчэ. А нам патрэбная ласіная скура. Так, снег, навошта снег? Мне не патрэбны снег. Неяк дзіўна пасля туману снег адразу пайшоў. Такое. Зараз яшчэ, бляха, завірухі мне тут толькі не хапала. Спадзяюся на тое, што яно проста так будзе сыпацца пакуль што. Без наступстваў. Пацягнуліся. Гэта наша апошнія рыбы, якія нам трэба зацягнуць да хаты. Што там па часе дня? Яшчэ ёсць дзень, добра, можна будзе пацягаць нам крыху мяса з вадою на базу. Но мяса яшчэ тое-сёе, вось вады можна крыху. Ай, карцей. Што не трэба замарочвацца занадта моцна, ўсё роўно гэта ўсё на гэтай мапе. Па сутнасці поруч. Мы проста зараз пойдзем, яшчэ выспімся да вечара. Спакойна сабе возьмем, сколькі там трэба вады. Я памятаю, нас яшчэ дасягненне патрабуе адну спецыфічную рыбу. Златавочку і бурбо.
Бурбо-бурбо, гэта я не ведаю, як перакладаецца. Але памятаю, што менавіта гэтыя дзве рыбы мне патрэбныя. Бо менавіта вось тут мы злавілі 3 рэдкія рыбы. Дзве тут не водзяцца агулам, гэта яны на возеры мусяць быць. Так, забираем свои рэчы. Давай воду. This pack is getting kind of heavy. Так, недзе раз на 5 гадоў. Нормас. Все равно гаўно. Хоча спаць дзяўчына. Стамілася. У меня есть подозрение, что гэтае выццё яно адыходзіць приблизно плюс доносится до нас з нашей базы, бо недзе там воўк гэты адрадзіўся. Ветер подымается. Зараз будзе завее. Потиху прочим. Не, ваўка нема, олень. Недзе ажно адтуль высока. Атрымліваецца вые. Wonder if I can drop any of this gear. Так, скидаем усё, весь тяжар. Так, гэта ёсць. Давай-ка наш клёнчык сюды. Што тут у нас яшчэ? Нам трэба схаваць усё паліва, якое мы здабылі сабе. Раз, гэта не. 2, 3. Колькі у нас маецца? 1,5 літра толькі. Зразумела. Але гэта лепш за нічога. О, зараз ляжам на 4 гадзінкі паспаць. Будзе добра нам. Па сутнасці ўсё адрамантаваць. Трэба металабрухту напілаваць. Да рэчы, можна ж там на той лакацыі, дзе будзем замалёўвацца, і напілаваць.
Не памятаю варштат. Там быў недзе, падаецца, быў. Усё. Так, до ночи колькі? Хай будзе 4 гадзіны. Не, давай 5. Каб надзейна было. Каб мы паспалі, каб былі сілы, каб у нас была магчымасць зараз дайсці да нашай рацыі, і чаму няма? Не, ёсць, глядзіце, ёсць. Зяні ёсць, толькі яно яшчэ не буйная, правда? Не працуе. Лягаць на гадзінку не хочется, давайте пачакаем. Во. Так. Хлопче, ти живий? Мгм. Message received. I'm on my way. Выдатно. Забирай свои пакуночки. Як у нас тут справа? Все теплое. Идем. Галоўнае, каб ветру моцнага не было яшчэ. Так, нібы бяспечна можна ісці. Прыгажасць. Не, ветер, давай ты гэтае. Не будзеш перашкаджаць, мы сабе спакойна пройдзем туды і назад. І ўсё ў нас будзе добра, і ў цябе будзе добра. І ўсе будуць задаволены. Не хачу накаркаць, але даўно нешта не было шэрых ваўкоў вось тут. Таму што нас тут звычайна пасліся. Ось так, чалік жыве сабе ў моры. Прыязджае толькі, калі мы яго папросім. Гэта ўсё маё. Much more.
Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Так, штосьці бачу там чорненькае з правага боку. На фоне каменьчыка. Можа гэта ўсё ж таки будзе алень? Не, не алень. Бачыце, ён на нас ідзе. Sure getting cold. Спыніўся, значыцца, яшчэ нас не пачуў. Добра. Нам трэба як мага хутчэй дабрацца дадому. Як заўсёды, перад ноччу, бляха, нехта з'явіцца. Дарэчы, у мінулы раз, калі мы здавалі мінулы гэты гандлярскія замовы, заказы, тое самае было. Толькі аднавілася два воўкі і... Не, воўк і мядзведзь аднавіўся. Гэтым разам толькі воўк. Но нібы прайшлі. The goddamn freezing. Ты же не ідзеш за мной? Не ідзеш. Добра. Паладзін, вітанкі. Вітаначкі, вітаначкі. Неяк ты апошнім часам одну і адзін той самы час заходзіш. Гэта неяк звязана з працай, ці што? Man, this pack is getting kind of heavy. Сюди. Давай, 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 распавядай, што там у тебе. Got more for me? That all depends on what you need. Давай, давай, давай. Так. Можна ўзяць... О, хітпэк, дарэчы. 7 вугалін, патрабуе 12 палак. Single-use disposable heatpack for a small amount of warmth when activated. А я на колькі... А, ён 10... Гэта каштуе. Давай. Пачуў. Пемікан мне патрэбны. Гэта факт. Соль, джинсы, боты... Персики. Бульба. Бульба, дарэчы, нам патрэбная. Ой, за одну бульбіну, бляха, 3 дровы і паўлітры вады. Ты сур'ёзна? Бульба нам патрэбна для рэцэпту. Мы ж будзем гатаваць тут. 5. Давай, 6 бульбін. Прыйдзецца. А, ну кедравых, дарэчы, дроў тут да халеры. Так што напілуем сабе. Так. Што яшчэ? Яшчэ дровы яловыя. Ой, не, яловыя хопіць. Падзяцца тут за імі. Хай будзе, хай будзе. Так. Хітпэк, вугельчык. Когда вугельчык? Не хочацца, але што паробіш. Можа, толькі не адзін, слухайце. Можа, якіх 2 хаця б. Паглядзець, як ён працуе. Давай. Так, учора паглядзеў пачатак учорашняга стрима, першы 20 минут. І што ты хочаш сказаць?
Што ты хочаш сказаць? Чакай, гэта ж быў крайзіс, так. Крыху стомлены крайзіс, як я пра сябе называю яго. Цяпер у беларусаў ёсць свой патрачаны. Маеш рацыю. Паладзін, я абсалютна з табой згодны, але ведаеш, што самае добрае ў гэтым усім? Тое, што гэта зашибісь. Як бы, хто бы, што бы не казаў, але гэта зашибісь. І калі гэтага будзе больш, разнастайнага, аднастайнага, гэта будзе толькі лепш. Не, ну мне нават і 20 хвілін спадабаліся. Есці хочаш? Ну пацярпі крыху. Зараз мы пасядзімо тут. 2 гадзінкі, так. Давай лягай на адной. Ну, я лічу, што густаўшчына падабаецца ці не. Такія пераклады. У любом выпадку гэта значна лепш за нічога. Што ты не кажы, што ты не рабі. Дарэчы, чаму тут знішчаны ляжыць? I could eat a horse. Так. Мы зараз пойдзем у суседнюю лакацыю. I wonder if I can drop any of this. Працягнем, ну, вядома, калі нам дазволіць гульня. Працягнем замалёўку. Вось, і гэтак далей. Трэба толькі зараз паглядзець, чаму надвага? Дарэчы. Што я не зразумеў зараз. А, таму што мы взялі паходняў шмат. І у нас яшчэ да халеры гэтых рэчаў, якія мы выгандлявалі. У нас тут вось гурочкі нават ёсць. Так, ежа. Кукуруза, алея, мука. Мука тут у нас была, ага. Кукуруза, ці у нас была нейкая кукуруза? Не, кукурузы не было. Сюды. Так, алея сюды. Потім зараз ще скинем соль. Так, і сироп кляновы. Гэта нам таксама для рэцэптаў патрэбна. Все гэта рэцэптурнае. Все рэцэптурнае мы захоўваем тут. А гэта што, дарэчы? Файна. А, у нас уже была, дарэчы, бляшанка адная. Гэтых ананасаў. Так, давай сюды. Разбіраем вось гэта. Так, я думаю, ты маўчаў першыя хвіліны ад усведамлення сечмарэннасці твоей гульні перакладу, які ты акунаюсь. Аўтарская задумка такая, так? А, пыталась, там поламаўся мікрафон. Ну так, было такое. Гэта дробязь. Не, шчыра кажучы, было нармалёва. Было нармалёва, гуля нармалёвая, не фантастычная на па сённяшніх мерках. На мой погляд, Far Cry выглядае сёння лепш. Так, 5 паходняў. Гэта добра. Ліхтар ёсць. Скору нават можна скінуць, дарэчы. Гэтая нам патрэбная скора яшчэ ўзяць пер'я гэтае. Палкі, мяркую, нам яшчэ спатрэбяцца. 9, нам іх як мага больш лепш з сабой цягаць. Так, вось што мяне цікавіць зараз, гэта запалкі. 11 запалак. Не, ну, 11 запалак мусіць хапіць надоўга. Мы ж не выкарыстоўваем іх як шаленцы нейкія. Мне трэба зараз будзе ісці у тую локацыю. Где наш свет? Вось, пункт запусцення. Менавіта праз яе. Мы зараз на узбярэжнай шашы пойдзем праз разбітую шашу. І нам трэба там замалявацца, там нам трэба ўсё гэта зрабіць. Мне зараз, што патрабуецца, гэта паглядзець
у мануале па праходжанні гэтых здабычы гэтых дасягненняў, якія лакацыі дакладна трэба замалёўваць там. Толькі во, вось гэта трэба ўзяць з сабой. Ух, халера. Куропатак яшчэ б сабе надо здабыць. Які трэці Far Cry выйшаў праз 5 гадоў пасля крузіса. Я кажу агулам, ацэньваючы тое, як гульні выглядалі ў 7 годзе, вядома, іх можна параўноўваць, калі ўжо так адносна ўзросту гэтых гульняў трэба рабіць так, каб параўноўваць тыя самыя, якія былі ў той час, але на мой погляд, я ацэньваю з сённяшняга, як гэта было цікава мне зараз. І кажу, што зараз мне было цікавей за ўсё гуляць у Far Cry. Я беру нават 6 нават, калі браць 3, 4. 4 было цікава гуляць. Вось 6 аж муранч. Вось, таму тут цяжка нешта, ведаеш, такое аб'ектыўнае выдаць, апроч таго, што мне менавіта так спадабалася. Так, ну не, ветер, мне не падабаецца. Мінус 14. Гэта не так уже шмат, але далёка пердоліць трэба. Там у нас будзе пячора. Карацей, мы пакуль будзем чакаць магчымасці для пераходу. Давай, дзяўчына, ты пасядзіш тут. Чытаць няма чаго, напраўляць, мяркую, таксама няма чаго. Нам трэба куропаткі здабыць, каб нешта. Вось тут вугаль, дарэчы, шмат, зацягнем туды па замаўленні нашаму. Я б хацеў зараз пашукаць... Дык ты працягнеш праходжу? Так, вядома, мы пройдзем усе 3 часткі крайзісу. Мы пройдзем. Мы першую пройдзем, вядома, з беларусізатарам Адальсевіча. Вось, які ёсць. А другі, трэці, хутчэй за ўсё, украінізатар нейкі спампую знайду, я спадзяюся, што там нічога. Так, не будзе такога. Так, давай сюды, на якой мове гэта. Вось так, глядзім, знаходзім сюды. Faithful. Вось так. Вось яно, знайшоў ужо. Я толькі пагляджу, якія лакацыі мусова замалёўваць. Так. Вось яны лакацыі нашыя. Мы будзем праходзіць праз разбітую чыгунку. Разбітая чыгунка, чакайце, шаша, разбітая шаша. Крамблін хайвей, ось, 5 лакацый, якія трэба там будзе замаляваць. Road Collapse, Harris Home, арку я замаляваў толькі і уваход. Ага. Чакайце, гэта Abandoned Home, гэта разваліны гэтыя. І Road Collapse, гэта... Ой, трэба будзе знайсці гэта, вось, што я вам скажу. Ну што, павяртаемся. Так. Сумна, прыйдзецца матаць час. Нібы добра, не? Давай, хадзім. Там адзінае, што зараз... Так, гэта алень скача. Адзінае, што зараз мне перашкаджае, гэта вось няма гэтай звычкі праходзіць гульні з гэткім перакладам. Таму што, напрыклад, у Альсевіча там зламана, што непрымальна, на мой погляд, для перакладу. Гэта калі ў цябе нават імёны персанажаў адных з галоўных, яны блытаюцца пастаянна. Там ці то шут, ці то у яго, ці то гэты псіх, так, ці то ж вар'ят. Вось
3 варыянты імя, якія мы спаткалі на першым стрыме нашым. Вось мне падаецца, гэта не мусіць быць так. Гэта трэба ў першую чаргу выпраўляць. Вось. А так, у іншым, ну, нейкія хібы, вядома, што ёсць. А гуляць можна агулам. Так, шкада, што ў нас надвор'е такое, якое ёсць. Але мусім дабегчы. Там трэба замалявацца мне будзе, наколькі я памятаю, у 3 месцах, таму што пераход у лакацыю 1 замалявалі, арку замалявалі, трэба зараз знайсці гэтую хату і разбураную дарогу, абваленую дарогу, і яшчэ пераход на тую мапу. Намат і качэўнік бачыў, так, каля Алексей прыходзіў. Так, намат, качэўнік таксама былі. Вось, але, наколькі я разумею, вось на тым кавалачку, які я зараз праходзіў, і Альсевіч у чаціку казаў, што ён гэтае выпраўляў. Ён паўсюль зрабіў номада. Вось, хтосьці там яму параіў гэтае зрабіць. Энджел нейкі, падаецца. Ён назваў дзяўчыну, якая дапамагала яму. Так, халадно. Можа гарбаткі, дарэчы, бахнуць, а можа і не. Каменьчыкі мы і там пазбіраем раптам што. Так, галінкі. Чаму гэта ты не можаш чуць? Давай так. Вытрацім запалачку, але пагрэемся. Ой, не тое. Так, у нас толькі 1 вугельчык, таму не ведаю, мабыць. Галінкамі паспрабуем справіцца. Так, галінкі нармаз. Так, сюды поставим бляшанку і зробім сабе кару. Ля, не хапае. Бачце, -4. Ну што ж, давай так. Поставим воду вось сюды. Гэта, мабыць, ветер быў, дарэчы, зараз. Потому што зараз уже 3 пункты ў мяне. Бляха, надвор'е гаўно. Так, там сама структура выразаў дзіўная, даслоўны пераклад з ангельскую трэба было ў такім выпадку расейскую браць. Бывае такое, так, трапляецца, я згодны. Не, давай так все ж таки, Паладзін, разважаць. З пункту гледжання якасці перакладу неякасны. І тут нічога не зробіш. З улікам наяўнасці яго вагі ў сэнсе прасоўвання і вартасці гэтай працы. У мяне ніякіх пытанняў не ўзнікае. Усё варта, усё трэба. Мусіць быць. А зараз будзе пытаннішка, ці зможа тая рэдактарка зразумець кантэкст. А хто яго ведае? Як яны там дамаўляліся і на што?
Можа, у яе, дарэчы, будзе тая арыгінал ангельскі. Можа, ён дасць ёй. Можа, не дасць. Трэба ж пытацца ў яго, як ён там планаваў гэта ўсё зрабіць. Лень на лёдзе. Не, ты не згодны? А я вось лічу, што так. Я лічу, што няхай гэта і зроблена неахайна. Але варта, каб было. Я пра тое, ці гуляла ли Яна сама ў гульню. А, не гуляла. Гэта я ведаю, яна не гуляла. Ці зразумее, на якім кантэксце выкарыстоўваецца кожны выраз. Вось з гэтага пункту гледжання, з гэтага боку, адказ я ўжо маю. Нема. Там нема гэтага. Яна можа толькі глядзець на сам выраз. Вось, і больш нічога. То бок, нават калі яна зробіць рэдакцыю, ўсё роўна будуць памылкі. Дарэчы, гэта як і ў тым перакладзе, які я зараз раблю з касмічнымі рэйнджерамі. Там тое самае. То бок, я перакладаю, і я ўжо бачу патэнцыйна праблемы, якія будуць патрабаваць тэставання даволі пільнага ў гэтых месцах. Вось, трэба будзе зрабіць іх. Вось, не ведаю толькі пакуль што можа праблему тэхнічную вырашу, як стрыміць, і на стрымах мы гэтым будзем займацца тады. Вось. Таму што так будзе цікава і праходзіць гульню адначасова, праўда, і тэставаць беларусізатар, які робіцца. І, адпаведна, бачыць праблемы, знаходзіць прычыны, вось, усё гэтае. Давай. Напрыклад, пераклад слова «ю». Ну, як найменей, так. Дзе вы, а дзе ты? Трэба ведаць, пра што кажам. І калі. Так, я вось не памятаю. 25 хвілін яна будзе маляваць. Хата вось гэта разбураная. Гэта тая хата, якая мне патрэбна, ці не? Так, ось, закінуты хутар Харриса. Гэта мне трэба. Я зараз рызыкую, але... Так, і зараз ще знайсці дарогу, якая разборная. А мы падвал луталі гэта ці не? Я вось не памятаю. Так, мы тут были уже. Тут у нас есть скриночка. Гляджана, что тут было? Карпеты. Вера, забираешь карпеты, девчина, что ты покидаешь и все. Заможная ты моя. Слухайте, тут две полички еще. Можно на металлобрухт попиловать. Так, вось гэтая заваленая дорога, яна ж недзе тут. Вось яна ідзе. Гэта гасцініц, так бы мовіць. Шаша. Галоўнае, каб адтуль з мора на мяне не кінуўся мядзведзь. Бо ён часам з'яўляецца. Так, вось яно падаецца, вось гэтае месца, якое трэба замаляваць. Ось тут паваленае дрэва.
Ага, разборная частка дороги, яно. Давай мы тут, коли уже тут з'являемся, то зараз розпалим вогнище на 30 хвилинок. О, вия. Come on, little fire. Come on. Ось так, печора, хата. Пойдем, так. Абходзім гэтых хлопцаў. Нам не трэба з імі ваяваць, гэта не наша вайна. Подалось. Так, і зараз. Ну що ти виєш, ну? Так, і ось тут пераход в гэтую капальню. Трэба замалёўваць. Мы тут яшчэ нічога не рабілі, так? Яшчэ не рабілі нічога. Угу. Так, добра, капальня маецца. Разборна ёсць, хата ёсць, это тоже 3, 4, 5. Выбачаюся, яшчэ раз правяраем. Роуд коллапс ёсць, закінутая ёсць. І раз, два, 3, 4, 5. Добра. Цяпер мне трэба знайсці, як завецца гэтая мапа. Чекайте, бледная бухта, подається, і називається. Так, попілка, Блік Інлет. Лонгбридж, Лоу, Рейвенфолс, Воркроп. Тяжковато так, бляха. Рейвенс енд Waterfall. Ось давайте поглядим по... Так, яно. Все. Можем ісці, адпаведна. У гэтую нашу локацію. Сюди давай. Зараз ще приберем себе крыху больше. Getting kind of heavy. Так, соль, вядома, тут яшчэ ёсць. Нам трэба яшчэ ўзяць вугаль. Вось ён. Нам спатрэбіцца на той лакацыі. Таму што мы яе луталі. Азоднасці там карыснага няшмат. Ось, але прыйдзецца неяк выжываць. Медведзіка заваліць таго ж. Ваўкоў падушыць крыху. Мабыць, там лось будзе. Вось, калі будзе лось, то будзе добра. Зладзім паляванне на лося. Там ё.
Я ось не пам'ятаю, лутали ми його, так? Лутали. Дзяўчына моя ўжо крыху згаладнела, я бачу на палову. Так што трэба будзе ўпаляваць хутчэй кагосьці там на той мапе. Акурат такі вугольчик нам придасться, тому что мы его запалюем. Там будет волк бадяться як найменее один, а хутчэй за все два. Ось закинем вугольчик, посмажем мяско. Сколько у нас воды? Литр. Ось водички яшчэ собі зробим. Так, добре. Вугільчика 24 занадто шмат. Десятку ми докладно скидаємо. Пойдем. Wonder if I can drop any of this gear. Так, я міркую, нам тут треба буде так само замалюватися ж. Зараз. Perfect. Бо што звычайна гэтыя пераходныя ўсе трэба замалёўваць да шахты нумар 3. Адзін. Так, тут нічого вибітного. Там недзе направо, падаецца, была кропачка, ще яку треба замальовувати. Так, ну дзе воўк? Ось по гэтай сцежцы варта таксама прайсці. Так, і наколькі я памятаю, вось тут унізе было штосьці такое. Вартая замалёўкі, там дзе вось трос спускаўся ўніз. Дзіўна, што няма ніякай жывёлы. Звычайна быў альбо воўк, альбо алень. Ні першага, ні другога. Так. Во, зачинена шаша.
Come on, little fire. Дым. А, гэта ён вые там з правага боку, каля вады. Вось, зачыненную шашу замалявалі. Ужо вечар. Так, можна, дарэчы, пайсці начаваць на маяк. Адзінае толькі нам застаецца пытанне вырашыць з мясам. Аво, ля. А вось і вырашэнне майго пытання з мясам. Гаў-гаў. Ну давай, малеча, падбягай. Аднаго маем. Угу, давай, давай, давай. Ой, малайчына, з левага боку. Так. Сюди. Зараз ми їх краху покремзаємо. Come on, little fire. Come on. І так, а ось так. Треба не забывацца на тое, што ў нас вечар. Нам трэба цікаць у сховак нейкі. Так, усё. Адзінку маем. Давай усё. Гэта у нас 11 хвілін, 32. Значит, збіраем усё. Гэтыя мы з сабой цягнем. Лушчык мы тут пакінем. Таму. Так, давай. Бяром паходнім і хадзім на маяк. Раптам будзе бракаваць нам мяса, прыйдзем яшчэ залатаем другого ваўка, які там застаўся за спіною. Так, гэта у нас паварот на шахту. Гэта мы неяк потым пройдзем яго. Так, а паварот на маяк, ён тут ці далей? Ён далей.
Так, там церква. На церкву нам таксама трэба будзе пайсці. Тут даволі небяспечна праз тое, што на гэтым павароце ёсць мост, а на мосце можа быць лось. Трэба глядзець ва ўсе бакі. Так, вось шлях на маяк, правда ж? Там кромкачы лётаюць, бачыце? Хтосьці пад мостам ляжыць, хіба што алень. Добра. Так, злева, дакладней казаць, справа не мусіла застацца больш нікога. Таму што тут звычайна два. І не памятаю, каб трэці нейкі быў. Тут унізе могуць быць ваўкі. Але там далей будзе яшчэ мядзведзь дакладна. Мы на гэтай мапе не знішчалі яго ніколі. Штосьці ляжала, ці падалося? Оу, вось што я забыўся. Молат прынесці. Трэба было закінуць туды гэты карабль. Ну, халера з ім. Так, а гэта яны лётаюць, таму што штосьці ляжыць. Во. Шалік ляжыць. Та мне падаецца, мы яго луталі. Так, мы яго луталі. Скотч уніз. А я на ногі толькі паламаю і вопратку парве. Таму не трэба. Таго выніку, на які ты разлічваеш, This load for much таго выніку не будзе. Так, ну тут мы крыху луталі. Дарэчы, маяк трэба будзе замаляваць. Адзін трэба пасмажыць гэтага ваўка, якога мы цягнем зараз. Тут, дарэчы, бачыце, у нас ажно два цвікадзёры. Гэта можна з сабой занесці. Так, усё, дадаем вугаль, не, палку давай. Вугаль прыйдзецца выкарыстоўваць. Так, яшчэ скура была. Ось яна. Давай крыху парадку навядзем у гэтым сметніку. Пляшак сюды. Шалік сюды. Гэтая рэч патрэбная. Тут хая няхай будзе. Оля, пропустили покинутую записку. Дрова нават маецца. Можна будзе сабе тут
полупендить. Так. Пойдем наверх, замалюемся. Not sure I can carry much more. Feels like night is coming. О, самотный маяк. Тут все пусто, подається. Так, ми все тут проходили, лутали, глядели. Цікаво, що зараз замалювали, а ці каліка того труп. Я нам замальовувала, хіба що ні. До речі. Давай сюди, гэты локер. А то у нас мало места для зеляторока. Для заховання. Ну. О, шикарно. Зараз я ще ложок сюди притягну. Аккурат 8 хвилинок засталося. Ось тут поставим ложок. Каб не подниматься наверх спать. Шиповно. Сюда. Ну что, коли уже такие справы, давай закинем в уголь. This pack is getting kind of heavy. Так, это у нас останется 3 килограмма мяса, подается, правда? 300. І води ще треба зробити, бо тут тільки літр. Угу, по 30 год у меня благо. Все есть. Не-не-не, давай не так. Сюда. Шкода, ветер. Это я для того, как сэкономить час на смажении. Come on, little fire. Come on. Ось так, давай поглядим, что будем иметь. До речі, маяк буде працювати. Там же ж гэтая лямпочка, она будет светиться. Wonder if I can drop any of this gear. Единое, что я сподіваюся, что не будем отсюль ветер дьмуть. Так, а так было б мне благодарить, что тут же ж есть, а глядите, что. Не, треба буде почитати тут. Вот что треба зробити. Угу. 46 хвилинок. Давай ще вугільчик. Холера, бляха, тут просто дискотека нейка, поглядите только на снег. Ошалеть. На 29 хвилин може поспіє, до речі. I'm not sure I can carry much more. Так, сюди.
цікава пайсці паглядзець, як там гэтае ззянне выглядае. Ну-ка, што тут у нас? Так, учора ў мае дзверы пагрукаў дзіўны хлопец. Ён увесь замерз і сказаў, што прыйшоў праз старую шахту, якая знаходзіцца на ўзбярэжжы на поўнач ад пасёлка. Я сагрэў яго каля вогнішча і напаіў гарачай гарбатай. У мяне і амаль не засталося. Ён распавяў змрочныя гісторыі пра тое, што адбываецца на востраве, і заявіў, што ідзе на поўнач па шашы. Ён казаў, што да пункта яшчэ не дабраліся найгоршыя праявы разбурэння. Я папярэдзіў яго пра разбураныя дарогі і масты, праз якія яму прыйдзецца прайсці, але яго гэта не спалохала. Калі я пакінуў яго, ён заснуў, проста на падлозе каля печы. А калі я спусціўся ўніз папрацаваць з лінзай, ён ужо сышоў. Ось табе, блядь, не дзякуй, не насяру. Як заўсёды, правда? Пайшлі паглядзім, што там робіцца наверсе. Як маяк выглядае, калі паўночнае ззянне ідзе. Yeah, this pack is getting kind of heavy. Так. Ух. А тут нічога асаблівага. Халера, пляха. Лямпачка просто зіхаціць. Цікава, як яна ў райле працуе. Яна так... яна яшчэ колер змяняе. Я думаю, чаму снег рознага колеру. А гэта ад яе. Жоўтая. Ружовае нешта. Цёплае, зялёнае. Ну, карацей. Дзіўны гэты маяк. Светладыёдныя якісьці гэтая прылада. Так. Давай. Так. Чекай. Это можешь скинуть. 51 хвилина. Давайте спробуем. Так. Так, желтый снег. Это почастунок. Дякую, что не. 21, 29. Ну, 8, добро. Так, лягаем спать. Так, 8. Так, амаль што раніца. Ну, 3 гадзінкі яна не паспіць. Гэта будзе менш. Вось, але. Так, у нас надвага. Глядзіш, а чаму надвага? Таму што шмат паходняў, так? Мы нарабілі сабе вось 10 кілаграмы. А больш нічога? Толькі праз паходня. А, яшчэ гэтага. Вось. Вугаль. Што там па надвор'і? Оу, не прышпільна. Вядома, што мы нават у такіх умовах дабяжым да якія капальні, каб замаляваць яе. Каб замаляваць. Ну, не ведаем.
Давай, пакуль яна тут будзе сядзець у ложку цёплым. Можа, штосьці там зменіцца. А яно змянілася. Так, шыкоўна. Гэта вельмі добра. Апошняя палка, дарэчы. Come on, little fire. О, я чую выццё. Гэта лось. Лось ён. Му, кажа. Так, ёб твою му. Да цябе як далезці. Гэта лось. Хадзі сюды. Скураны ты мой. This pack is getting kind of heavy. Трэба яму хаця б стралу пасадзіць у галову, каб ён нас напалохаўся, ды пабег кудысьці. Тут лакацыя невялічкая, мы яго ўсё роўна знойдзем, дзе б ён не быў. Завела сіху? Не, яны ж па-іншаму заводзь. Там ён проста так стогне. Бо як у гэтым, слухай, у жарціку. Я ўсё п'ю, а мне ўсё горш і горш. Так, і тут не пройсці, халера. Мне патрэбна некалькі галінак. Вось зараз мы тут пройдзем. Сюды хаця б 3 падабраць. Это олень, добра. Раз. Так, а ці патраплю я? А куды я падзенуся? У мяне што, тыпу, выбар ёсць? Не трэба патрапіць у яго. Тут часам мядзведзь бывае. Тут галоўнае, каб яму, дарэчы, воў. Ляды ваўчыныя маюцца. Так. Трэба будзе гарбаткі бахнуць, дарэчы. Так, ну што? Гэта дровы. Feel my hands. Ядравая нахер. Зараз падпаўзем да яго, трэба толькі добренька падумаць. Нашыя шляхі адыходу, каб ён на нас не накінуўся. Было, я бачу. Come on, little fire. Так, разместить, поставить не водочек, а поставить горбатку. Ось тут можно и водон.
Так, ён крыва стаіць. Ён крыва стаіць. Давай зараз я бахну і пойдзем сюды, залезем на гэту гару, наколькі я памятаю, пад'ём быў. Во, бачыце. Не дасі залезці сюды. О, добра ідзеш, малайчынка. Так, можа яго проста напалохаць. Ён зараз бэмкне, а вось куды... А, ён на той бок пабег. Добра, няхай. I hate being told because it... А што гэта яго заклініла? Ты, можа, супакойся ўжо, неяк ён доўга гэта робіць, не? Па адным і тым самым месцы бегаем. Так, слухайце, ну гэта глюк з лосем. Гэта глюк. Ён не супакойваецца. А мусіў бы. Так, як далёка ён бегае тут? Трэба паглядзець. У каго крыва стаіць? Выбачаюся, не прачытаў адразу. Мне здаецца, ва ўсіх крыва стаіць. Ось ён тут. Ой, калі ён мне даст пізды, гэта будзе проста эпік фейл.
2 стрелы трэба будзе падбіраць. I need to find some place to escape. Так, што далей? Мы патрапілі яму ў сраку. Ну ідзе ж ты. Халера, вось гэта баганула, слухайце. А яна над галавой у яго праляцела ці як? Ой, ласяш, выбачай. Так, 6. Колькі у меня агулам стрел было? 7? Не, уже так мало. Так, колькі ты будешь яго здымаць скуром? 21 хвіліну. Ай, холера. I can barely walk with this much gear. Натаптаў, ля. А во, яшчэ бачу стрелу. І гэта тая, якая паляцела над ягонай галавою. Так, добра. Зараз ідзем. Ну, шкада, мы ўжо не зможам распаліць вогнішча. Зараз хадзім да пячоры. Я наколькі разумею, там трэба будзе замалёўвацца. Так, потым на мосце трэба будзе замалёўвацца. Таксама. Скуру ласіную мы зараз пакінем непасрэдна ў пячоры, каб яна сохла паціху. Галоўнае не забыцца забраць. Так, ну а мяса. Раптам што мы возьмем? Мы ж ведаем, дзе ляжыць гэтая пачвара. Трэба было не проста скінуць паходні, трэба было распаліць вогнішча, каб яно гарэла. Пакуль мы палюем на гэтага лося. Так бы я не страціў паходню. Так, а мы машину гэтую луталім.
Так. Слухайте, а дзяўчына-то есть уже хоча? Треба было распаліцца там, каля лося хаця б мяса пасмажыць. Лёха, як табе не соромно? Так, треба взяти каменчик, який ми скинули. Лося наполохавши. Так, добре. Pack is getting too heavy to carry. Сюди давай. Це скоро 5 кілограмів скоро важить. Так, тим часом. Де тут можна? О. Сюди. Поспать и посидеть, мабуть, посидеть все ж таки. О, ми подмерзли добре як. Аліра, ясно. Что у нас там по вазе? 47 килов. Чому? Потому что у нас галинок до холеры. Я самый соромный человек на свете. Так. Замалевочку, коли ласочка. Увоход у копальню хлоп. Закинутую. Угу. Пойдем на гэты мост праз царкву. Мне нават групку парку, строку парку соромно показывать. Нават. Wonder if I can drop any of this gear. Добре, что Т9 заменила, правда? Такие речи. Так, нам сюди. Не забыться только, что там лосиная скура лежит, сохне. Ну, даст бог, не забудемся. Так. А, я думаю, куда это я иду. А тут выявляется, что вось так яно. Управо, улево и знову улево. СМС-ки у чат нібито голубами йдуть. Чому? Затримка велика? Прогружаецца доўга, там, дарэчы, трэба будзе дрэўца гэтае. Таксама сабе схапаць. О, царква. Так, сонейка. О, гэта добра, што сонейка. Як кажуць, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Чакай. Ну давай, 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 ноги выше подымай. Угу. Я мяркую, мы зараз пройдзем з ёю праз мост і пойдзем да лося.
Соніка, гэта добра. Нам вельмі пашанцавала, слухайце, на гэтай мапе з надвор'ем. Зараз мы на мост замалюем мост. Так, а потым да лося і пасмажам сабе лося. Крыху. Так, дарэчы, паўнагалосная форма слова сорам. Срам. Это одно и то же слово. Гэта як, чакай, падобнае нешта было. Суворы і суровы. Так атрымліваецца. Срам з царкоўнаславянскай прыйшло. Веру, ахвотна веру. Так, тут мы соскочым ці не, ці высока. Ось тут трэба гэта рабіць. Так, а тут гэтыя ваўкі ўсё выюць ды выюць. Так, тут олень. Мы потым, калі пасмажым аленя там на вадзе, мы пойдзем у карабель. А струк адкуль падходзіць. Так, чакайце, дык тут жа ж павінна быць кропка на мосце, не? О, халера, я думаў, тут напэўна будзе. Ось чыгуначны, мабыць, мост. Тут ніяк не гэта. Так, сюды, сюды, сюды. Там наш лосяш сядзіць. Бярозка, гэта добра. Няўжо тут няма кропкі замалёўкі? Выглядае неяк дзіўна. Вадаспад, прыгажосць. Так, можна я пагляджу? Я зараз літаральна. Так. Лонгбридж, Лонгбридж. А Лонгбридж это что? Ага, гэта не то, я разумеў. Так. Не падабаецца мне моц гэтага ветру. Але тут уже, мабыць, нічога не зробіш з гэтай эмоцыяй. А, во! Грузавік Мэта тут ёсць. Цікава, мы калі яго праходзілі, яно не паказала, што гэта кропка цікавосткі нейкай. Come on, little fire. I need to eat soon. Так, ёсць.
Так, Мэтт, давай, что в твоих кишенях? Scrolled message. Please look for your brother and his friends. I don't know what to do. Это выйти. Угу. Выйти з печори. Зразумело. Так, ну что, далося, пайшлі. Може, атрымаецца все ж таки нам посмажить у таким надвор'ї. Так. На струк есть срамное место. Подструковый я человек. Хочешь отыграть мертвого? Не засим. Ось, але было б мне благо. Правда, не? Головний грі згадалася по мужиках. Дык наадварот, трэба пакуль ён замерзла. Яно ж тады хоць нейкае там воўкі жыве. Яно ж тады хаця б нейкі сэнс мае. А як толькі яно размякчае, то што з яго? Што з п'янога, што з-за гэтага? З размерзлага. Ніякага сэнсу няма. Так, адсюль, бачыце, вось тут лось ляжыць, мы пойдзем туды вось на гэты карабель. Мабыць, на ім будзем начаваць, пабачым. На 5:30 будзе. Хвалююся за тое, што мы зараз тут збіраемся зрабіць, але трэба ось так. Давайте ось так. Так, дык цвёрдыя і крохкі. Я б сказаў па-іншаму, тонкі і крохкі, не? Так, палка ёнейка. Давай так. Оп, оп. Так, глядзім. 2 кілаграмы, добра. 7 хвілінак. І мы на гэтым караблі, дарэчы, паспім, я ўпэўнены. Адзінае, нам толькі трэба зараз мяска нагатаваць сабе. Вугельчик закинем. Пулина там будет смажиться, мы уже проголодаемся. Возьмем с собой. Так, есть анекдот, який скончується словами «загинай». Кришталік, вітанашки. Кришталік тобі. Упершыню чую беларускую мову. Та ну. Кришталік, а де ти живеш? Розповіді, калі ласка, що ти упершыню чуєш? Мабуть, не у Беларусі. Маю рацию. О, добре, поднимаем. Сюди, что там по воде, добре. Так. Про коваля. Про коваля. Хлопцы, что здарылася з чатиком? Щось його сьогодні просто мега творче. Я часом не розумію розмову, так, не поспіваю за розмовою. Слухайте, давайте ще ось так. Раз, два. Треба подумати. Добре було б, до речі, затягнути туди до корабля гэтае мясо, але там бадзяецца звычайна мядзведь. І вось гэтага дакладна рабіць не хочацца. Так. 46, 4 хвіліны.
і мы б яшчэ гэтыя пасмажылі, яшчэ 4 кілаграмы. Было б выдатна. Праўда? Таму што гэта нам хопіць на сотні, дакладна, нават на 1,5 сотні. Вось. І мы тым часам так. Вау, не тое. Дзе не збіраем. Под 30. Трэба зменшыць колькасць вагі. Не, і гэта ўжо шкада. 26. О, выдатна. Так. Мясо. Што яму прападаць, правда? 4, 5, давай 6. І гэтае мы пакінем тут пад гэтую скалою, просто сырым. Будем ведаць, што мяса ёсць, таму што лось гэты ён знікне. Рана ці позна, добра, з надвор'ем пашанцавала ашалець. Звычайна гэтая мапа, яна кепская. На надвор'е, ось як зараз. Оба снег зараз пойдзе, і ўсё, будзе гамон. Колькі нам тут засталося? 14 хвілін, добра. Треба було ісці. Вибачаюся. Я возьму все ж таки два кавалочки. Буду сподіватися, що ми дойдем. Ну, без походні дойдем. Треба ховатися. Потім раніцею, коли, я сподіваюся, буде надвор'я, так мы выйдем ды замалюемся на гэтым караблі, а потым яшчэ даследуем вось гэтую скалу велічэзную. Я памятаю, штось там было такое. Ты зараз сур'ёзна? Раўняк. А, яны на мяса прыбеглі. Так, ну добра, я не атакуем. Так што мы паспеем тут. Паладзін, чакай. І што такое ву-ву-ву было толькі што, вельмі цікавае. Першы раз такое пачуў. Так, тут воўк, там медведь з таго боку. Звычайна прыходзіць. Чакай. Я штосьці забыўся тут. З якого боку тут у нас уваход? Я нешта не заўважыў вось тут.
О, блядь, дурень. Вот же ж. Ой. Так. Can't carry much more. Все, тут тепло. Только что темно. Не памятаю, лутали мы тут или не лутали. Мабуть, лутали. Потому что ні дров, ні холера не бачу. Кличку пиловать, гэта пиловать. Так, мы тут лутали, мы тут ходили. Шмат металлобрухту і горн стаіць. Так, это выйсці войнкі. Не, яшчэ одно памяшканне. Пуста. О, ложак, дарэчы, працуе. Толькі яго крыху перакасаёбіла. І гэтае ложак, тут таксама можна спаць і шаляць. А можна... Угу. Кастамізацыя недаступная тут. Зразумела. And this pack is getting kind of heavy. Пусты. Пуста, ніяких тобі нотаток, нічого. Так, з гэтага канца. Так, добре, кладземся спаць. Так. Шкада тут нічога не зрабіць з гэтым наваколлем. Толькі распілаваць ці штосьці падобнае. Так. Так, ноч, горы, намёт, група альпіністаў спіць, сярод ночы крык загінае зіна. Ай-яй. Раштурхали мужика, який горлопаню питається, що здарилось. Снится сон, лезе в палатку снежный человек. Ручище здоровенные, пальцы велизарные. Сунув мне палец в дупу и под прорвой трема. Я отчуваю, что с пальца сослизгиваю и кричу. Какая жудость. Так. 1. 2 годинки. Спим 2 годинки. Так, попить можно после того, как мы съедим тое мясо. Во. Табойнае судно. Вось тут бачыце трусіны гайнікі. Вось нам туды трэба. Так, добре, зараз ще гарбатку собі зробимо. Come on, little fire. I'm not sure I can carry much more. Давай,
Воду вытрачаць не буду, вось гэтую толькі пастаўлю. Так, ну што гэта такое? Чаму ты? Снежыць пачынаеш. Гэта як разумець, га? Тое, што пачынаюць снежыць, гэта кепска, праз тое, што мы не паспеем туды на фабрыку гэтую кансервную. Што, малышы? Кажаце, тут у вас гай нейкі, і толькі два бадзяюцца. Выспа. Давай-ка мы гэтую выспу пазамалюем, паспрабуем. Да ёлы-палы. Конечно, гэтая трэба было. Выспа, добра. Трэба хавацца, грэцца. Бо зараз будзе завее. Так, дзякуй Богу, у мяне яшчэ адзін кавалак мяса ёсць. Мы тут пратрымаемся крышачку. Так, а тым часам першая гадзіна дня. Я лічу, што варта завяршыцца. Зараз дойдзем. I've never felt so cold. І на наступным тыдні ўжо працягнем замалёўваць гэтую мапу. Яшчэ тут наперадзе шмат даволі кропачак, яны ўсе знаходзяцца вось па той бок. Man, this pack is getting kind of heavy. Вось, так што такія справы. Так. Сюды, сюды, сюды. Усім велічэзны дзякуй за прагляд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся мы заўтра, я планую. Так, мусіць быць усё заўтра. Пачалася завіруха там, вядома. Вось, на твічы мы, як заўсёды, пойдзем у рэйд. А у рэйд мы пойдзем да... Можа, да Ярыша давайте. А, не, давайте до Ралифа. Пойдем до сваіх. Трэба неяк аддзячыць, на мінулым тыдні лебутка заходзіла, так трэба да яе таксама ўваліцца. Усё, шаноўныя мае, давайте, усім добрага чацвярга, мы з вамі пабачымся заўтра яшчэ ў Ведзьмары. Усім пакуль.